Шаноўныя сябры, будзем пачынаць. Я рады вітаць вас у гэтай утульнай зале. Заходзьце. Можа, яшчэ Валянцін Акудовіч мусіць падысці, так што калі хто спазняецца, то проста праходзьце, сядайце, шукайце сабе месца. Значыць, я рады вітаць вас у гэтай утульнай зале прэс-клуба другі раз. Памятаеце, мінулы раз мы адкрылі сезон паэтычнай герменеўтыкай Алеся Разанава, які чытаў і вытлумачваў верш Наталлі Арсеньевай, шукаючы сувязь з традыцыяй, перакідваючы масткі ад паэзіі да антрапалогіі, антрапасофіі, а можа, нават і метафізікі. Сёння ў нас тэма больш празаічная, хаця і не менш складаная. Канец посткамунізма з пытальнікам. Публічная дыскусія, сумоўе, на якім сышліся прадстаўнікі розных дысцыплінаў. Гэтай дыскусіяй беларускі калегіум адкрывае цэлы цыкл сустрэчаў. Я спадзяюся, мы будзем два разы на месяц сустракацца тут до самого конца года. Публічны семінар под назвай «Інтэлектуальная гісторыя посткамунізма». Ну і запрашаю да саўдзелу і сусазнавання сваіх калегаў і партнёраў, частку з якіх вы бачыце тут перад сабой. Рэгламент такі: 10-15 хвілінаў на выкладанне сваёй пазіцыі, потым перакрыжаваныя пытанні, рэплікі, рэмаркі, падрадковыя заўвагі. Ну і ясна, што пасля таго, як асноўныя выступоўцы выкажуцца, як бы вельмі запрашаем всех браць удзел, задаваць пытанні, каментаваць, як бы выкладаць сваю пазіцыю. Праз 1,5 гадзіны, калі дыскусія не заціхне сама, мы перапыняемся і пераходзім у рэжым кулуара, кулуарнай работы, якая, ну, мы спадзяемся, не менш важная, чым вот такая, скажем, адкрытая дыскусія. Ну і паколькі наперадзе у нас як бы много сустрэчаў, практычна кожнаму гарантаваны сольны выступ на нашых вот, як бы, гэтых спатканнях. Ну, это да дакладчыкаў: можна не раскрываць сёння нават все карты, а абазначаць як бы кірункі і пазіцыі з тым, как вот як бы далей развіваць. Ну і перш чым даць слова, перайсці да самой дыскусіі, даць слова першым удзельнікам, я хацеў бы яшчэ сказаць колькі слоў пра ну, важна таксама зачытаць пытанне, таму што, можа быць, як бы не все памятаюць, як бы, ці не все прачыталі ў абвестцы, пра што мы будзем гаварыць, як бы, ну, альбо забылі. Значит, посткамунізм — эпоха, якая распачалася напрыканцы 80-х, беспрэцэдэнтная па свайму гістарычнаму зместу, інтэлектуальнай насычанасці, эмацыйнай напоўненасці. В аснове канцэптуальная метафора перахода. З аднаго боку, пераходнасць задае высокую дынаміку эканамічных і палітычных зменаў, з іншага — адчуванне часовасці, нетрываласці ўсіх сацыяльных і культурных формаў. На абмеркаванне выносяцца наступныя пытанні. Ці можам мы гаварыць пра сканчэнне посткамунізма, завяршэнне, паспяховае ці не, самога стану пост, гэта значыць пераходнасці? І калі можам, якая падзея можа быць знакам альбо сімптомам канца пераходу? Эканамічная крыза 2008, расійска-украінская вайна 2014, узвышэнне, альбо, як самі кітайцы кажуць, вяртанне Китая, выбары Трампа і паварот направа ў заходняй палітыцы. Ці можам мы з сённяшняй перспектывы вызначыць посткамунізм як гістарычную эпоху, як сацыяльна-палітычную і эканамічную сістэму, як інтэлектуальную фармацыю? І ці ёсць беларуская спецыфіка, і што значыць посткамунізм па-беларуску? Вось такія пытанні вынесеныя вот, як бы, на наше абмеркаванне. Я думаю, што всех удзельнікаў, в принципе, прадстаўляць як бы не трэба. Все адзін аднаго ведаюць, но калі раптам хто не ведае, то як бы, я папрашу прадстаўляцца ці пытацца. Ну і апошняе, можа быць. Я так вельмі дбайна і акуратна шукаў дакладныя словы і аргументы, каб растлумачыць як бы важнасць вот, як бы, гэтага калегіумаўскага праекта і саму ідэю вот такіх сустрэчаў. Потому что як бы, семінар «Інтэлектуальная гісторыя посткамунізма» — гэта семінар не толькі семінар дысцыплінарны. Гэта семінар пра эпоху, пра тое, што адбывалася як бы з намі на працягу апошніх 20, 25, можа быць, 30 год. Чаму гэта важна? Чаму вот як бы важна звярнуцца як бы да гэтага нядаўнага мінулага? Ну і нечакана мне дапамагла Святлана Алексіевіч сваёй славутай фразай, да, пра беларускіх філосафаў, якія што там як бы апошнія 20-30 год займаюцца тым, што пераказваюць беларускаму народу тэорыі і схемы заходніх інтэлектуалаў, зноў жа такі, 30 20гадовай даўніны. Ну і я да таго, што калі мы самі не напішам, ну і ясна, што калі я ўглядаюся ў гэтую эпоху, то ніякіх пераказаў, то есть калі інтэлектуалы пераказваюць, то, можа быць, як бы гісторыі 2000гадовай даўніны, а не толькі там 20-30 гадовай. Но калі мы самі не напішам інтэлектуальную гісторыю посткамунізму, ад нас і застанецца як бы вот такое ўражанне, што вот, што было в тую эпоху, ай, там беларускія філосафы пераказвалі беларускаму народу там заходнія схемы, ідэі. Ну, это такая ремарка перад тым, як вернуцца да этого самого, да порядку дня. Значит, першае, з чаго мы пачынаем, ну і Максім Жбанкоў як бы сказаў, што я вельмі павольна гаварю і так як бы занадта медытатыўна, што мне трэба навучыцца, ну, праводзіць сапраўдныя батлы, гаварыць хутка, як бы так жорстка ціснуць на выступоўцаў, каб яны там перарываць. Ну вот як бы я не гарантую, што у меня сёння атрымаецца, але буду спрабаваць. Вось, хто гатовы пачаць? Павел, можа, ты пасярэдзіне. Павел Церашкович, калі ласка. Добрый день, меня зовут Павел Терешкович. У меня много сфер активности, але сегодня я представляю университет імя Ніла Гілевіча. Гэта такі адукацыйны праект, які знаходзіцца на стадыі станаўлення. Ну і адносна посткамунізму, шчыра кажучы, для меня, ну, пытанне, што такое посткамунізм. І мне не вельмі падабаецца гэты тэрмін. Я разумею, што гэта такая заходняя оптыка, пункт гледжання на сітуацыю транзіта ва ўсходняй Еўропе і не толькі. Не адразу такое супярэчнасць такая сэнсавая, калі гэта посткамунізм у тым, у чым мы зараз жывем, а што у нас был камунізм? І, ну, вось гэта такі лейбл посткамунізм, мне ён нагадвае, калі мы, было, напэўна, гадоў 15, з Ігарам пачыналі праект «Памежжа», вывучэнне сацыяльных трансфармацый у рэгіёне Беларусь, Украіна і Малдова. Вось, наши спонсоры ў Вашынгтоне вельмі упарта называлі нас Заходняй Еўразіяй. Нам гэта вельмі не падабалася, мы прыдумалі вось тое, што мы з'яўляемся памежжам, паграніччам. Магчыма, і тут ёсць сэнс не ўжываць гэты тэрмін, таму што мне здаецца, ён не вельмі адэкватны. Ну і далей узнікае пытанне, а посткамунізм — гэта што? Гэта прыгожая метафора? Мы будзем ставіцца да яе як да метафоры. Ці гэта нейкая катэгорыя навуковага аналіза? Мне здаецца, і можна глядзець і з таго боку, і з таго боку. Вось, калі гэта прыгожая метафора, то я б сказал, што у нас сёння такі гібрыдны посткамунізм, і сімвалам гэта з'яўляецца тое, што Слова «Дзяржынка» стала ў Беларусі калбасным брэндам. То есть, з аднаго боку, у нас ёсць, напэўна, адзіны на постсавецкай прасторы помнік Феліксу Эдмундавічу, з другого боку, у нас ёсць дзяржынская каўбаса. І ў гэтым, скажем так, гібриднасць. Калі мы возьмем Беларусь, то тут таксама мы убачым шмат чаго гібриднага. З аднаго пункту гледжання, Беларусь адна з найменш заможных краін Европы. То есть у вымярэнні еўрапейскім мы займаем сёмае месца з канца. Вось ззаду нас Балканы, прычым далёка не ўсе, у тым ліку Косава, ну і наши блізкія суседзі, суродзічы малдаване і украінцы. Это з аднаго боку. З другога боку, пры тым, пры ўсім, што нягледзячы на шматлікія заклінанні, усім по 500 так і не далі, за апошнія 3 гады продажы новых аўтамабіляў у Рэспубліцы Беларусь падвоіліся. І ў мінулым годзе іх прадалі столькі ж, сколькі ва ўсёй Украіне, хоць там насельніцтва ў 4 з нечым разоў болей. Гэта, скажем так, пра праявы гібриднасці. А калі ставіцца больш шырока да таго, што такое посткамунізм менавіта ва ўсходняй Европе, посткамунізм — гэта прастора, у якой вымірае насельніцтва, з якой збегаюць людзі. І гэта абсалютна не залежыць, якую канкрэтна драму посткамунізму яны перажываюць. Практычна ва ўсёй усходняй постсацыялістычнай Европе насельніцтва або не расце, або папросту скарачаецца. Гэта пры ўсім пры тым, што большасць краін свету ўсё ж такі сёння ўжо вырашылі свае дэмаграфічныя праблемы. А з развітых краін свету насельніцтва скарачаецца толькі ў Японіі і ў Германіі. Германія галоўным чынам за кошт усходніх рэгіёнаў былой ГДР. Ёсць такі цудоўны прыклад, што сёння прырост насельніцтва ў Кітаі абсалютна такі же, як у Фінляндіі. Гэта значыць, што і Кітай, і Фінляндія свае праблемы вырашылі. У той же час, як у посткамуністычнай усходняй Европе насельніцтва стала скарачаецца. І калі мы возьмем такія краіны, як Малдова з аднаго боку, з другога Літва, то страта насельніцтва за апошнія 25 гадоў большая, ну, чым страта насельніцтва падчас Другой сусветнай вайны. Зразумела, што большая частка гэтых людзей, яна не памерла, яна проста кудысьці з'ехала. Але гэта вось паказчык, што посткамунізм — гэта драма. І абсалютна незалежна ад таго, у які кантэкст трапляе краіна, ну, скажем так, нічога добрага не адбываецца. І, магчыма, адзіная такая вось аптымістычная думка апошняя, што плюсы сённяшняга посткамунізму ў Беларусі ў тым, што нам ёсць у што верыць. У нас, ну, скажем так, абазначана светлая магчымасць светлай будучыні, вось у перспектыве ўступлення у Еўразвяз, НАТО, еўраінтэграцыя і гэтак далей. Калі мы возьмем сярэдняга латыша ці літоўца і параўнаем сябе з імі, то ім уже верыць няма у што. Потому что тое, што там сёння існуе, ну, на мой погляд, гэта абсалютная такая безнадзяга. Вось у гэтым драма посткамунізма. Дзякуй. Павел, дзякуй вялікі. Я хацеў утрымацца адразу, но адразу пераходжу да агрэсіўнага прэсінга, як бы. То есть вот перад намі абсалютна класічны спосаб, ну вот класічная візія самой эпохі, ну і адпаведна тэрыторыяў, якія патрапляюць вот у гэтую эпоху. У гэтым сэнсе эпоха камунізма — гэта эпоха вечных вучняў, такой як бы абсалютнай другаснасці, эпоха пераходу да вось як бы нейкай нормы, якая свеціць нам наперадзе, і дзякуючы таму, што гэтая утопія, нарматыўная утопія там Европы, Захаду як бы застаецца, но вот нам сапраўды ёсць ва што верыць і ёсць ва што ісці. Мая інтуіцыя, чаму вот я прапанаваў гэтую тэму, якраз палягала на тым, што гэтай нарматыўнай утопіі ўжо няма. І гэта не тычыцца толькі Майго розуму ці маёй візіі вельмі шмат знакаў, вот, як бы, якія, вельмі шмат сімптомаў навокал нас паказваюць, як бы, што ну, ісці ўжо няма куды. То есть посткамунізм в гэтым сэнсе скончыўся не таму, што мы прыйшлі, а таму, што знікла сама перспектыва. Ну і тут я мог бы спаслацца, напрыклад, на рыжскую лекцыю Цімаці Снайдера, не так даўна вось, атрымоўваючы прэмію Ісаі Берліна в Рызе, як бы, ён гаварыў якраз пра тое, што, як бы, вот гэтая перспектыва прагрэса, прагрэсіст такой лінейкі шкалы прагрэса, на вышынях якой стаяць пераможцы, як бы, ну, альбо, як бы, тыя людзі, якія увасабляюць сабой гэтую утопію, і недзе ў сярэдзіне полупериферия по Валерштайну, а там, як бы, далёка ўнізе ўжо там Африка і все астатнія адсталыя. То есть гэтая перспектыва скончылася, і у нас з вами больш няма алібі. То есть нам трэба шукаць, як бы, штосьці іншае. Я не буду працягваць, я просто вот кшталту каментара. Вольга Шпарага, может быть. Да, я тоже всех приветствую. Спасибо за приглашение. Я не занимаюсь темой посткоммунизма, и тоже для меня это слово, ну, как-то интересно звучит, но решила попробовать поразмышлять, поскольку есть эти вопросы, и вопросы, я считаю, важные. И сначала расскажу, к чему я пришла, а потом попытаюсь, может быть, немножко отреагировать на то, что сказал Павел. Конечно, очень важно и интересно. Ну, первое, это вот было сформулировано уже в самом вопросе. Если мы исходим из того, что вот есть состояние посткоммунизма, то это переходность. Находимся ли мы в этом состоянии переходности? Я сегодня уже вот Игорю написала, что попалось мне название биеннале современного искусства, которое, кстати, в 12 раз в Каунасе будет проходить летом. Прекрасная биеннале, где кураторы классные взаимодействуют и с локальным контекстом, международным. Вот биеннале называется «After Leaving Before Arriving». Ну, понятно, да, вышли из коммунизма и никуда пока не пришли, все идем. Это в Литве происходит, а биеннале международная объединяет художников из локального контекста, из большого контекста, да, более большого. То есть я подумала, ну, если подумать, да, и про нас, то у меня тоже ощущение, что мы в состоянии перехода, но тем не менее можно говорить о некотором цикле, да, все-таки это движение не в безвоздушном пространстве, есть какая-то логика у политических, экономических, социальных процессов. Ну и, конечно, первое, что приходит в голову, это неолиберальный цикл, ну, капиталистический цикл, да, неолиберализм, который начался в 70-е годы и который был связан с тем, что новые сферы были приватизированы, большая сфера, да, и сократилось социальное государство, кризис профсоюзов, что там упадок среднего класса, как сегодня теоретики говорят, ну просто вот в один голос сегодня говорят о последствиях уже этой ситуации теоретики. Ну и к чему мы пришли, они говорят, ну пришли к поляризированным обществам. Брексит, посмотрим, да, 50 на 50 Америка, 50 на 50 такие эмансипаторские настроенные люди, неоконсерваторы. И это противоречие между теми, кто проиграл и выиграл от глобализации, то есть 25 лет проходила высокая глобализация, как тоже теоретики обозначают этот период. И популисты, которые пришли к власти, они якобы выражают интересы проигравших от глобализации. На самом деле нет, Трамп не может выражать интересы проигравших от глобализации. Но так как в проигравшие от глобализации попали люди, у которых плохое образование, потеряли работу, нет надежд на то, что они там переучатся, то они поддерживают таких, как Трамп. Да? И в этом смысле посткоммунизм завершился, потому что Центральная и Восточная Европа находится в той же ситуации поляризованных обществ, популистов. И я даже такое маленькое исследование делала, лекцию о глобального неравенства, глобального популизма, сравнила, как теоретики описывают ситуацию в Великобритании и в Польше. В Польше вроде бы рост экономический, но большая часть населения считает, что не удовлетворены, потому что все эти плоды развития распределяются несправедливо, и много разных других вещей, которые вот ставят Польшу в ряд с другими странами, которые находились в этом неолиберальном цикле. Да? Вот. И, ну, еще раз, да, в этом смысле посткоммунизм завершился, мы находимся в общем этом цикле продолжающегося неолиберализма, и можно сказать, что для него характерно, хотя мне не нравятся эти понятия, тоже регресса и прогресса, но тем не менее, вот принесла книжечку, в 2017 году вышел сборник в Германии, купила осенью 2018 года, лежит повсюду. Это сборник, который объединил философов, экономистов, политических теоретиков. Начинается с Аппатурай и кончается Жижеком. Но тут есть и Крастев, и Пол Мейсон. Вот. И идея в том, что да, вот мы наблюдаем в одной части общества вот это регрессивное, то есть упрощение, популисты говорят нам, да, о том, что нужно упростить социальное устройство, да, нам не нужно это вот и мультикультурализм с одной стороны, с другой стороны там какие-то новые экономические перспективы, да, попроще. Вот. И я вспомнила, что, говоря о Беларуси, что там 15 лет назад Фурс тоже писал о регрессивной социальности, применительно к Беларуси. И я вот последние несколько месяцев говорю, что вот Беларусь встретилась сейчас, да, со всеми этими популизмами, поскольку у нас 20 лет уже популизм, да, а вот сейчас эпоха популизма за пределами Беларуси, нам есть чему поделиться. И это прекрасно, сравнивать и обсуждать. Повод грустный, да, но что сравнивать есть и куда двигаться дальше, вполне перспективы обозримы для других стран, глядя на Беларусь. Вот. Тем не менее, последнее, да, может быть, что скажу, есть и специфические черты у тех процессов, которые происходили в Центральной и Восточной Европе. Иван Крастев, к примеру, говорит о разочаровании в трех революциях, да, послевоенной, 68-го года, 98-го года. Ну, то есть много про это пишут, очень интересно, но тем не менее, мне кажется, что все равно мы скорее должны говорить об общей картине. Вот. И последнее слово про Беларусь. Мне кажется, что в Беларуси за, вот, если уже говорить, эти 20 лет, конечно, тоже происходит изменения. Мы сейчас видим активизацию вот этих тоже неоконсерваторов, которые реагируют на новые эмансипаторские группы. Мы видим новые линии раздела, мы видим новые формы активизма, мы видим новые формы пересечения, новые языки описания. Да? Ну вот был группы, которые отстаивали закон о противодействии насилию в семье, как на них неоконсерваторы отвечали. Но это не все. Да? Вот часть обществ вполне сравнима с тем, что происходит в большом контексте. И есть большие институты при этом, да, государственные, в которых там тоже своя логика, которые живут в другом времени, асинхронная современность, я это еще называю, да. Ну и тут как бы и пересечение с другими странами сильное, да, и есть своя специфика, на которую уже там нужно линзу вот увеличить, да, навести, и мы будем видеть это своеобразие. Ну вот. Ольга, дзякуй вялікі за твае дыягназы і развагі. Я якраз хацеў гаварыць пра гэтую вялікую рэгрэсію. Вот, с аднаго боку, ну, пра тое, што вот, нягледзячы у нас все ціха, і мы амаль што не заўважаем вот гэтых радыкальных зломаў, якія адбываюцца на сёння в розумах і ў свядомасці інтэлектуальнай Европы. Вот с аднаго боку, інтэлектуалы збіраюцца в Нямеччыне і пішуць пра рэгрэсію, то есть пра вяртанне да найпростых формаў. З другого боку, яны збіраюцца ў Парыжы і выдаюць там гэтую парыжскую дэкларацыю, дзе наадварот пішуць пра тое, што нам трэба вяртацца да, як бы, да ідэнтычнасці, ну, да ўсяго таго. Іван Крастеў, які як бы цяпер сядзіць як бы у Вене в інстытуце праблем чалавека, як бы, і курсіруе ад Вашынгтона да Масквы, па сутнасці выступае ў якасці такога вялікага спікера і перакладчыка ўсходнееўрапейскага досведа, вот гэтага досведа посткамунізма, з аднаго боку на мову заходняй тэоріі, з другого боку, ну, для нас саміх. Да? І вот калі казаць пра канец ідэі прагрэса, то гэта якраз той же самы Крастеў, які як бы піша і гаворыць як бы пра тое, што вера вот, як бы, у перспектыву, яна раптам знікла. Гісторыя вярнулася, ну і большасць людзей не асабліва рады вот такому вяртанню. І в якасці каментара я хацеў ну, прыгадаць і спаслацца як бы на Валянціна Акудовіча, які там як бы сціпла сядзіць. Памятаеце, калісьці на пачатку 2000-х нулявых ён напісаў в адным са сваіх эсэяў так іранічна, што Беларусь сёння — гэта Францыя заўтра. Мы так крышачку усміхнуліся тады все, як бы, ну і подумали, что чаго вот в нашай такой дрымучай дзюрцы, як бы, чым сябе не пацешыць, як бы. Вот оказалось, что это абсолютно пророчае, то есть тыя папулісцкія рухі, якія цяпер пануюць, як бы становятся паціху нормай і вот гэтай новай парадыгмай, яны пачыналіся адсюль. Да. Сапраўды, Беларусь сёння, Беларусь тады, як бы, гэта сённяшняя Францыя. Чаму так адбылося і вот, як бы, ці сапраўды, як бы, так адбылося, ці, можа быць, гэта зноў жа такі такая павярхоўная асацыяцыя? Тут, дарэчы, вельмі шмат мусяць падказаць эканамісты. Мы звычайна не включаем, як бы, эканамічную лінію у наши развагі, да, то есть, як бы, філасофскія, сацыяльныя, а вот якраз эканамічная траекторія посткамуністычных грамадстваў, наколькі тут можна прасачыць нейкую адзіную лінію ці, наадварот, як бы, гэта все абсалютна рознае. Вот, ну, скажем, гэта надзвычай цікава. Александр Чобрик. Добры вечар, сябры. Я дзякую за запрашэнне і, шчыра кажучы, я вось, мне ідэя таго, што эканаміста раней не запрашалі, я там чымсьці падабаецца, бо неяк што мне сказаць такога? Ну, разумееце, ну, вось так увогуле наконт посткамунізму, ну, даволі дзіўна чуць пра нейкі посткамунізм, таму што як ідэя, мне здаецца, камунізм жыў, жывы і будзе жыць. Вось, і тут, ну, пра нейкі, ён просто пераходзіць з адной краіны ў другую. Вось там, ну, некалі быў у Беларусі, зараз вы кажаце цалкам слушна, што ён у Францыі, у Угоршчыне, нават у Польшчы, ну, прынамсі у Расіі таксама там пэўныя рэчы такія ажываюць, і ў краіне. Пытанне ў тым, што, ну, сапраўды мы зараз трохі адметныя ў гэтым сэнсе, і вось мне цікава вельмі назіраць за дадзенымі еўрапейскага даследавання каштоўнасцяў, якое вось, ну, не так давно апублікавалі такі зводны файл па 26 краінах Еўропы. Яшчэ не ўсе краіны там, далёка не ўсе, але Беларусь уже ёсць. Ну, Беларусь увогуле так заўжды ў перадавіках, калі трэба нейкія дадзеныя кудысьці там сабраць і прадставіць. І, ну, вось мне было вельмі цікава назіраць яшчэ да апошніх дадзеных, якія таксама ўсё это пацвердзілі. Калі паглядзім на Беларусь, ну, увогуле наш рэгіён пачатку 90-х гадоў, то у нас тут не было ніякай любові да прыватнага сектару, ўсё мы былі цалкам сацыялістычныя па сваіх думках, поглядах эканамічных. А дэмакратыя нам была не патрэбна, ну, як бы мы на ўсё глядзелі так даволі, ну, як тыповы такі савецкі чалавек. У 99 годзе ўжо пачало гэта трохі мяняцца, але таксама не шмат, ну, ўсё ж такі краіна тады перажывала такія далёка не лепшыя часы эканомікай краіны. Ва ўсім рэгіёне таксама ўсё было больш-менш стабільна, ну, а вось ужо ў 2008 годзе, бо гэтае пытанне робіцца раз на 9 гадоў, пачаліся такія вось відавочнымі рабіцца істотныя змены, якія адбываліся ў еўрапейскіх краінах. Не толькі ва ўсходнееўрапейскіх краінах, але ў заходнееўрапейскіх краінах пачала даволі істотна змяншацца доля людзей, якія лічылі, што прыватная ўласнасць гэта добра для эканомікі, якія лічылі, што трэба больш ролі дзяржаўнай уласнасці надаваць у эканоміцы. А ў Беларусі наадварот, людзей, якія лічылі, што прыватная ўласнасць павінна павялічвацца, іх стала ўсё большасць. І мы тут выглядалі, ведаеце, як бы такая, ну, краіна вельмі дзіўная ў параўнанні з іншымі. То бок пакуль усе вось пачыналі адыходзіць паціху вось ад этого зачаравання заходнім светам, і тут вось цалкам слушна, што мы, ну, вось як бы няма ў што верыць, вось гэты светлы ідэал, які быў там, не ведаю, захаду, ён, ну, здаецца, там разбурыўся, таму што, ну, ўсё ж такі рэчаіснасць апынулася такой, ну, звычайнае жыццё нічым амаль не адрозніваецца, трэба працаваць там. Ну, просто чалавек, ён не ўбачыў фактычна нічога, акрамя таго, што, ну, лепш трохі стаў жыць. Але пытанне ў тым, што мы пачалі мяняцца ў іншы бок, таму што вось, ну, мы пачалі неяк рэфлексаваць у тым сэнсе, што ўсё ж такі 2008 год это яшчэ тады вось, калі глядзець на тое, што адбывалася тут у Беларусі, папулізм квітнеў, там ідэі Пракаповіча, што трэба проста надрукаваць грошы і даць іх усім, яны суперкласна жылі. Вось, але ўжо тады беларусы пачыналі думаць, што, ну, нешта дзяржаўнага сектару зашмат. Апошняе пытанне, вось літаральна сёння на Тутбай такі артыкульчык. Апублікаваў, увогуле мы на другім месцы зараз у Еўропе пасля Швейцарыі па долі людзей, якія лічаць, што прыватнага сектара мусіць быць больш. У Расіі там яна цалкам з адваротным знакам, з другога боку, яна такая найбольш сацыялістычная в этом сэнсе, і там ўсё адбываецца паводле пажаданняў людзей. Яны хочуць больш дзяржаўнага сектару, і калі мы пачыналі там 15-10 гадоў таму, калі ў Расіі было 30% дзяржаўнага сектару, 70 прыватнага, то зараз там уже менш за 30 прыватнага, больш за 70 дзяржаўнага. Беларусь, яна так вельмі паступова, такімі партызанскімі сцяжынкамі яна рухалася да таго, што дзяржаўны сектар змяншаўся. Асабліва моцна у нас это пачало мяняцца пасля 2010 года. Тады просто, ну, чарговы крызіс, ну, фактычна вось як пачаўся крызіс 2008-2009 гадоў, у нас ён яшчэ перарос у такі крызіс адносінаў з Расіяй. У 2010 годзе у нас былі такія самыя цяжкія часы. Пасля палітычны крызіс, таксама это ўсё наклалася. І атрымалася, што, ну, вось у той час пачалося моцнае скарачэнне дзяржаўнага сектара, вельмі хуткае. Просто пачалі звальняць людзей, тыя людзі пачалі самі шукаць сабе, ну, нейкія такія прыстанішчы ў жыцці, ў эканоміцы, ў працы. Вось тут Вольга цалкам слушна гаворыць, што, ну, як бы такая папулісцкая эпоха, яна фактычна пачала пераходзіць ад практыкі да рыторыкі. Вы паглядзіце вось, ну, што за апошнія гады зрабілі беларускія ўлады і чаго, напрыклад, не адбываецца ў суседніх краінах. У нас падвысілі пенсійны ўзрост, у нас зрабілі вось гэты стаж там пенсійны, там 20 гадоў ты мусіш адпрацаваць на тое, каб просто мець магчымасць атрымліваць пенсію. У нас няма фактычна ніякай дапамогі па беспрацоўі. Ну, это просто цалкам антысацыяльныя рэчы, якіх няма ў welfare state, вось, ну, вось у тыповай welfare state. То бок фактычна, ну, калі мы будзем слухаць рыторыку, рыторыка абсалютна такая, як чакаюць беларусы. І калі мы паглядзім на тое самае даследаванне еўрапейскіх каштоўнасцяў, беларусы, яны, ну, лічаць неад'емнай часткай дэмакратыі роўнасць доходаў. У іншых краінах выглядае інакш, мы тут дзесьці пасярэдзіне. Але ёсць нашмат больш сацыялістычныя краіны, і вось у гэтым сэнсе камунізм, ён зараз відавочна адраджаецца ва ўсім інтэлектуальным асяродку і людскім асяродку заходнім. Не ва ўсіх краінах, канешне, швейцарцы мяне вельмі парадавалі, вельмі такая паслядоўнае насельніцтва, вельмі паслядоўныя погляды на дэмакратыю, на палітыку, на эканоміку, то бок ніякіх вось, ну, такіх супрацьлеглых думак няма. Мы ўсё ж такі такія трошкі больш хаатычныя, але відавочна, што, ну, прынамсі такой глебы для папулізма ў Беларусі больш няма. Ну, вось, і я думаю, што тут тыя зрухі, якія там адбыліся вельмі хутка, эканамічныя зрухі, яны фактычна сутыкнулі цябе з жорсткай рэчаіснасцю, і зараз у цябе ёсць такая думка. Тут ніхто не будзе глядзець, што Беларусія, значыць, Беларусь там некалі вельмі кепска жыла, вось такі папулізм, ён да добра не давёў. Усе вот тут: «Ну, гляньце, нармальная такая краіна, зашибись, такі класны досвед». А мы будзем глядзець і думаць: «Не, ну вось мы яшчэ трошкі і перарасцем это ўсё». Вось наконт продажу новых аўтамабіляў я б яшчэ дадаў одну такую штуку. Вось мне вельмі цікава глядзець, як зараз людзі продаюць валюту. Нацбанк кожны год кажа, што насельніцтва купляе больш валюты, прадае больш валюты, чым купляе. Але вось калі паглядзець, колькі гадоў таму рабілі такія ацэнкі, вось колькі валюты на руках у насельніцтва, дык вось насельніцтва ўжо прадало больш валюты, чым былі самыя смелыя ацэнкі. Но атрымлівалася, як бы, што запасы ўжо ўсё скончыліся. Мабыць, не. Пытанне ў тым, што, ну, як бы існуе нармальна там, існуе ценявы сектар эканомікі, вось існуе працоўная міграцыя, якая там мае большыя маштабы, чым афіцыйныя ацэнкі. То бок людзі просто нармальна адаптуюцца, прыстасоўваюцца. Зараз у нас другая сітуацыя, на мою думку, яна такая даволі складаная. Мы зараз перажываем такі перыяд адмаўлення ўсяго, што звязана з уладай. То бок усё, што б зараз не зрабіла, нават самыя шыкоўныя просто рэформы, якія прывялі б краіну да светлай будучыні, сказали б: «Не, это все неправильно, все кепска», потому что зараз, ну, просто як бы надакучыла уже. Вось пасля таго, як мы пражывем гэты перыяд, мабыць, мы прыйдзем да перыяду, калі Беларускі народны фронт прыйдзе, значыць, куды там трэба прыходзіць, у Міністэрства культуры, і скажа, што трэба да гісторыка-культурных каштоўнасцям разам з Пагоняй, бел-чырвона-белым сцягам, ну, там зубром, буслом дадаць яшчэ там, скажем, кіраўніка дзяржавы, потому что, ну, вось ён просто такі, як Вітаўт. Мы просто зараз перажываем перыяд адмаўлення, пасля мы, мабыць, будзем прыходзіць да перыяду таго, што, ну, вось это просто будзе сонейка, ветрык, такая, ведаеце, ну, эвалюцыйная мадэль посткамунізма. Так, пераход, ён зараз нікуды не знік, нікуды не скончыўся. Дзякуй вялікі. Ну, зусім. Можна сказаць, вельмі цікавая пазіцыя. То есть выходзіць, што з перспектывы эканамістаў мы зноў супроць усяго света. Весь свет паварочваецца да папулізма, а мы ідзем в кірунку беларускай ліберальнай мадэлі, так, як бы выходзіць. Ну і Владимир Мацкевич, легендарная фраза Владимира Мацкевича: «Ёсць толькі я і Акудович». Ну, паколькі Акудовича няма, ну то, калі ласка. Да, я Владимир Мацкевич, никого уже много лет не представляю, кроме самого себя. То, чем я занимаюсь, называю философией и методологией. И как философ и методолог я не понимаю, что такое посткоммунизм, и не знаю, что это такое. И вообще не люблю всякого посткоммунизма, постмодернизма, пост еще чего-нибудь. Но это такая нелюбовь, так себе. Есть вещи, которые я не люблю гораздо больше. Ну, например, коммунизм. Коммунизм я просто ненавижу. И в этом смысле я никакой не посткоммунизм, никогда не рассуждаю о посткоммунизме. Я антикоммунист. И с этой позиции я смотрю и на сам коммунизм, и на то, что происходит вокруг. В этом смысле я согласен с Александром, что коммунизм никуда не исчез. И не исчезнет, наверное. Я люблю почитывать и анализировать суждения врагов. Почти никогда не читаю и, в общем, не особо задумываюсь над текстами и высказываниями тех, кто со мной согласен. Ну, согласен и согласен. А вот люди, которые стоят на других позициях, они гораздо интереснее. Вот был такой советский диссидент Игорь Шафаревич, который придумал, кажется, он придумал слово «русофобия», ну или заимствовал из каких-то там 19 века публицистов. И в качестве вот этого русского националиста, конечно, Шафаревич мне глубоко противен. Но у него есть замечательная книжка. Она называется «Социализм как явление мировой истории». И в этой книге он показывает, может, не совсем корректно, иногда с натяжками, что коммунизм возник в первых государствах Междуречья, Шумер, Аккад, Халдея, при полной государственной собственности на средства производства, при полной уравниловке всех людей, еще не возникли какие-то сословия там, и так далее. И то, что было в этих государствах, Шафаревич описывает как коммунизм, ну, или социализм. Он в этом смысле не очень различает эти вещи и, в общем, правильно делает. С этим можно не соглашаться, но как идея, как тезис, с моей точки зрения, это очень важная штука для анализа. Поэтому коммунизм – это некий полюс представления о самых важных аспектах человеческих отношений, человеческой жизни и так далее. Коммунизм и обратная сторона коммунизма, или другой полюс, который иногда сконцентрирован в какой-то идеологии, ну, а иногда... Ух ты, какая вьюга завивает. А иногда он просто аморфно постулируется именно как антикоммунизм. Либерализм или там неоконсерватизм, или консерваторы, на другом полюсе находящиеся против коммунизма, время от времени противостоя ему, потом уступают свою позицию кому-нибудь другому. Но на этом полюсе в первую очередь это человек, свобода, ну, какие-то такие вот ценности, которые иначе, через призму которых иначе трактуются другие человеческие ценности, типа равенства, справедливости, братства и так далее. Поэтому коммунизм более отчетливая идея, более отчетливая идеология, чем то, что ему противостоит. И коммунизм живуч. Он был всегда. И во времена Платона, и во времена Кампанеллы, Томаса Мора и так далее. И некое очень основательное оправдание, или там наоборот, очень четкое обоснование коммунизм нашел в работах классиков Маркса, Энгельса, Ленина и так далее. И вот как раз анализ, внимательное чтение, внимательное отношение к этим классикам, к трудам этих классиков и представляет для меня большой интерес в плане вот антикоммунизма. Ведь что говорится про коммунизм? Коммунизм существует на нескольких уровнях отношений. Это и базисный уровень, средства производства, это и производственные отношения, способ производства, производственные отношения, это идеология, это и состояние умов и так далее. И в этом смысле коммунизм был построен. Существовал почти 20 лет в Советском Союзе. Кульминацией коммунизма был 1937 год. Ничего другого, кроме ГУЛАГа 1937 года, в коммунизме нет и быть не может. И это понимал уже сам Маркс, и, в общем, следы этого понимания в его работах можно найти. Это очень хорошо понимал Ленин, и это очень хорошо воплотил в действительность Сталин. Дальше. Нельзя сравнивать коммунизм и антикоммунизм, какие бы проявления антикоммунизм не принимал, по шкале прогресса, регресса и так далее. Здесь я тоже согласен с моими коллегами предшествующими. Дело не в прогрессе, дело в постоянной борьбе и оппонировании этих вещей. В каком-то смысле Александр Зиновьев прав, говоря, что коммунизм – высшая стадия общественного развития, и в этом смысле то, что было в Советском Союзе в это время, в общем, было в историческом смысле самым передовым. Остальные страны только подтягиваются к этому. И это мало зависит от производительных сил, даже от производственных отношений. Это определяется тем, что все марксисты считали вторичным, то есть состоянием человеческого сознания, человеческих умов. Если мы посмотрим на историю Советского Союза после 1917 года, там были внедрены, опробованы почти все идеи и тенденции, которые сейчас в Европе, в Америке отчасти, вообще в мире подаются как страшно новые, какие-то инновации и так далее. Это все уже было. И, в общем, коммунисты действительно были наиболее таким отрядом. Они попытались реализовать все эти вещи. И что из этого получилось, мы видим в истории. И этому надо, с этим надо смириться. Дальше Зиновьев говорит о том, что, и в этом смысле не надо, скажем, подражать или искать какие-то образцы для подражания там, в демократиях, еще где-то и так далее. Надо решать задачи. Эти задачи поставлены коммунизмом, проблемы поставлены существовавшим коммунизмом, их надо решать. Их надо решать в первую очередь здесь и сейчас, в нашей конкретной ситуации, решать как советскую версию коммунизма. Поэтому десоветизация является основной задачей для всех обществ, которые пережили вот эту вот коммунистическую эпоху. Десоветизация сначала затрагивающая некие фундаментальные вещи, экономику, вот про которую Чубрик говорит, связанную там с этатизмом, обобществлением, национализацией и так далее, с какими-то этими вещами. Но решать их не в том смысле, что экономические проблемы, что есть некая идеальная экономическая форма существования. Решать именно как проблемы, которые возникли, поставлены и существуют, стоят перед нами в силу того, что мы пережили вот эту вот коммунистическую эпоху. Точно так же это касается сферы человеческих отношений, стратификации, социальных отношений, стратификации, выделения позиций, гражданской позиции, там, национальных идентичностей, отношения с религией и так далее, и так далее. Ну и, конечно же, состояние умов, потому что самые большие разрушения коммунизм наносит мозгам, сознанию. Володя, ну вот я якраз хацеў нагадаць пра час, як бы, і ну, вельмі моцная пазіцыя. І адзінае, што я бы сказаў, што ну, то для меня, з маёй перспектывы, яе слабасць якраз палягае на яе, ну, вот, як бы занадтай прадуманасці эмоцый. Да? То есть яна як бы больш ідэалагічная, яна цалкам не залежыць ад рэальнасці. То есть калі заняць гэтую пазіцыю, то як бы посткамунізма, ясна, як зрэшты і камунізма як эпохаў не існуе. Ёсць як бы тыпалагічныя. Ну, Игорь, Не? Я не казаў лішняга, здаецца, але што я казаў, я магу заўсёды паўтарыць. Камунізм быў. Быў у сваёй найвышшай форме, існаваў у Савецкім Саюзе 20 гадоў. Гэта ёсць досвед камуністычнага існавання. Зразумеў, да, Да? да. Таму справа не ў тым, што посткамунізм. Камунізм нікуды не знік. Ён можа быць знік там у сэнсе вось нейкіх эканамічных стасункаў там і так далей, да? З галавоў, як тая самая Светлана Алексіевіч кажа, да? Чырвоны чалавек існуе. І гэта галоўны чыннік камунізма. Адна з задачаў, якую ставіў Ленін перад бальшавікамі, гэта выхаванне новага чалавека. Ён выхаваны такі. Ён не такі прывабны, як гэта хацелі. Да? Это пачвара атрымалася. Ну, я зразумеў. Але ж вось гэты чалавек жывы, ён нясе на сябе камуністычную ідэю, нават маскіруючы яе часам пад нейкія іншыя. Да? І таму это не посткамунізм. Это іншая форма існавання камунізму. Я зразумеў. Ну і самае цікавае вот для мяне ва ўсёй гэтай разбежцы, што мы гаворым не проста пра розныя рэчы, а на розных мовах нават, ну, інтэлектуальных мовах. Да? І пакуль мы адзін аднаго, ну, не ведаю, як у вас уражанне, адзін аднаго, мне здаецца, не проста не чуем, а не можам і зразумець, і быць взаемаперакладальнымі. Таму што, ну да, то есть я адразу прыгадываю іншага вялікага антыкамуніста Збігнева Бжэзінскага, які в сваёй кнізе «Вялікае банкрутства», вот, як бы, якраз апошні раздзельчык гэтай кнігі назваў «Посткамунізм». І ён, зыходзячы так, з такой самай ідэалагічнай пазіцыі, прыходзіць да абсалютна супрацьлеглых высноваў, што ўжо апошняе пакаленне савецкага народа, само не ведаючы пра гэта, жыло ў посткамунізме. 80-е гады, як бы, гэта час, калі сама утопія вот у сваёй такой як бы рэгулятыўнай сіле, яна як бы ўжо знікла, не працавала. І наконт посткамунізма, вот я прынёс спецыяльна кніжку Ядвігі Станішкіс, легендарного польского социолога, там як бы, якая удзельнічала ў круглым стале, там у «Салідарнасці» сидела, ну, то есть в сімпатыях да камунізма яе падазреваць як бы наўрад ці хто стане. Вельмі цікавая кніга, аналіз таго, што адбывалася ў Польшы і в посткамуністычных краінах. Яе дыагназ, это 99 год, яе дыагназ, што посткамунізм як фармацыя эканамічная, сацыяльна-палітычная, як бы скончыўся в 99 годзе. І мы таксама гэтага не заўважылі. То есть савецкі народ не заўважаў канца камунізма, не зразумеў, што ён ужо жыў у эпоху посткамунізма, а мы сёння як бы не заўважаем тое, што посткамунізм ужо даўно скончыўся. І па інерцыі выкарыстоўваем інтэлектуальныя схемы, якія, ну, вот, як бы, тычацца пра мінулай эпохі. Но это моя версия. Ясно, что, як все мы, не то, что я могу памыляцца, это гучыць як бы глупа, а мы патрабуем взаемапераклада і взаемаўзгаднення. Вось. Так, і я тут бачыў Пётр Рудкоўскі падышоў, абяцаўся паўдзельнічаць. Сергей Чалы, які там як бы много, можа быць, як бы перакінемся як бы яшчэ пару слоў в эканамічную версію. Сергей, можа, як бы вы скажаце, як бы, што вы думаеце пра посткамунізм і ці ён скончыўся? Гатовы ці? Не, да? Петра. Вот Андрей Егоров першы. Ну, вось па ходу узнікла некалькі тэзісаў. Па-першае, калі мы кажам пра посткамунізм, то як тэрмін, якім мы аперуем, найчасцей гэта тычыцца хутчэй прасторы, чым часу. То бок, калі мы кажам пра посткамуністычную прастору, то гэта прастора, на якой дамінаваў камунізм у той ці іншай форме, ці там распаўсюджвалася улада Савецкага Саюзу, і Беларусь была часткай гэтай тэрыторыі, на якой камунізм скончыўся з падзеннем вось гэтых намінальна-палітычных камуністычных рэжымаў. У гэтым сэнсе выкарыстанне там тэрміну посткамуністычная прастора для Беларусі даволі важны канструктыўны момант, таму што ён аб'ядноўвае нас у нейкую агульную частку працэсаў, якая адбывалася на гэтай тэрыторыі, дзе, ну, вось штосьці пасля падзення гэтых камуністычных рэжымаў было. І мы паяднаныя ў гэтым сэнсе і з Усходняй Еўропай, Прыбалтыкай і астатнімі краінамі, і можам казаць пра нейкую агульнасць у гэтым сэнсе, напрыклад, супраціўлення гэтай прасторы там нейкім трансфармацыйным працэсам. Калі казаць пра часавае вымярэнне, пра посткамунізм як эпоху, то тут, ну, вось, асабліва калі мы кажам пра эпоху, то гэта ж не натуральны бег гістарычнага часу, гэта нешта такое, што канструюецца чалавекам, а тады легітымнае пытанне, а хто аб'явіў пачатак тады гэтага посткамунізму і хто мусіць аб'явіць завяршэнне гэтага посткамунізму. Вось Станішкіс паспрабавала, але мне здаецца, засталася ў значнай ступені незразумелай. І вось, што сутнасна у гэтай эпохе, вось, і колькі дакладчыкаў гэтага падыходзілі да гэтага, гэта эпоха некага пераходу, транзіту. І не толькі гэтага транзіту, але аб'яўлены некалькі разоў канца парадыгмы транзіту, знікнення нейкай перспектывы таго, куда гэты пераход адбываўся. На момант 89-го, 90-го году гэта у пэўным сэнсе палітычная перспектыва існавала как перспектыва Еўрапейскага Саюзу і таго, што было ў 93-м годзе сфармулявана ў капенгагенскіх тэзісах для ўступлення краіны ў Еўрапейскі Саюз. Але потым гэтая перспектыва, ну, знікла. Тады паўстае пытанне, а чаму яна знікла, да? Это пераход, бо яна была, пераход да дэмакратыі і гэтак далей. Тут я вяртаюся да вось гэтага намінацыяў пэўных. Знікла яна таму, што не эпоха посткамунізму наступіла, а наступіла эпоха постмадэрну. І постмадэрн забіў якраз усе магчымыя перспектывы і наратывы, якія маглі існаваць як гэтыя перспектывы. І Акудовіч быў правазвеснікам гэтага постмадэрну, у Беларусі, когда прынёс яго сюды, і расклаў тут усе магчымыя перспектывы, якія маглі з'яўляцца, дэканструюючы. І зараз вось, мы існуем вось у гэтай сітуацыі запатрабавання нейкага іншага вялікага праектнага наратыву, да якога Мацкевіч можа навяртацца, у глобальным пацяпленні пасля холоднай вайны. А рымскі клуб таксама навяртаецца ў апошнім дакладзе да неабходнасці вяртання нейкіх падставовых асноваў, дзе мы вось гэтую перспектыву будучыні чалавецтва знайшлі. Прычым натуральна, што гэтая перспектыва будучыні чалавецтва неабходная, таму што сутыкаецца з глобальнымі праблемамі, якія няма як вырашыць. Яны могуць быць вырашаны нейкім глобальным праектам, але немагчыма сабрацца ні на якой ідэалагічнай, ідэйнай аснове усім разам, каб пераадолець тыя самыя глобальныя праблемы сучаснасці, пра якія, напрыклад, піша Павел Чарашковіч. І вось сітуацыя хутчэй вось гэтай разгубленасці, якая ствараецца. І для того, как пераходзіць кудысьці, ну, нужно объявить спачатку конец постмодерна. Вельмі прыгожая тэза. Ну і вот я адразу, працягваючы як бы гэтую логіку развагаў, то есть мы па сутнасці маем сваю ўласную ажэнду, такую повестку як бы посткамунізма, калі казаць пра усходнееўрапейскае памежжа: Беларусь, Украіна, Малдова альбо саму Беларусь. Як бы, калі мы гаворым пра транзіт і пра завяршэнне, то есть якія працэсы узнаўляліся альбо распачыналіся на пачатку 90-х, якія мы сёння абмяркоўваем, завяршыліся альбо не. Ну, па-першае, гэта працэс фармавання нацыі, які нанова распачаўся, скажем, на пачатку 90-х, беларуская нацыя, да, і мы спрачаемся, ці сёння як бы беларуская нацыя ўжо паўстала альбо яшчэ не, альбо мы все яшчэ як бы у стадыі фармавання, то есть праблематызуем нацыянальна. Другая рэч — гэта вяртанне в Европу, якая для беларусаў была такой ідэалагічнай фішкай, ну, такой беларускай марай. Да, памятаеце, што все 90-е асноўная міфалогія была звязана, скажем, вот як бы, калі казаць тэрытарыяльна, вот якраз там як бы з вяртаннем гэтым в Европу. Што мы сёння бачым? Европа як ідэя як бы с аднаго боку баналізаваная, мы гаворым, што гэта не нічога асаблівага, да, а з другого боку праблематызавана. Третья фішка, з якой мы працавалі, як бы ці третья праблема — гэта праблема ўсходу, гэта праблема дэкаланізацыі альбо як бы дэрусіфікацыі, як гэта назваць, да? То есть вот гэта як бы пашкоджанасці беларускай нацыі, пашкоджанай ідэнтычнасці. Ці яна вырашаная, гэтая праблема? Ці мы можам гаварыць пра тое, што як бы, ну, вот гэтыя працэсы дэкаланізацыі, яны, ну, калі не завяршыліся, то набылі, ну, нейкую стабільную форму? Ну і хаос глобальных праблемаў, конечно, перад намі, і тут Павел Церашкович як бы са сваёй кнігай «Глобальныя праблемы сучаснасці» як бы нагадвае пра все гэта. Да? То есть так што гэта не толькі, ну, вот як бы абстракцыі, калі мы гаворым пра завяршэнне посткамунізму, мы не гаворым пра канцэпт, пра вычарпанне вот як бы гэтага канцэпта самога, а мы гаворым пра беларускую рэальнасць, пра тое, што з намі адбывалася вот апошнія 25-30 год. Пётра, можа, вы нарэшце да нас? Игорь, а можно, пакуль Петра ідзе, Конечно, да. каментар да таго, Да. што ты гаворыш? Так. Ведаеш, самы разумны чалавек нашай краіны, Александр Григорьевич Лукашенко, неяк прызнаў, што мы знаходзімся ў стане пераходнасці. Але ж мы не ведаем, адкуль і куды мы пераходзім. І вось да таго часу, пакуль мы будзем разважаць аб'ектывісцкі пра тое, што нейкі пераход існуе і нікуды не ісці, калі мы не пазначым. І не важна, што это самае, што няма ідэалу там ці там хтосьці згубіў, напрыклад, вот яшчэ з літоўцамі і так далей. Трэба кудысьці ісці, каб быў пераход. А калі пераход ёсць, а мы бадзяемся без усялякай мэты з аднаго канца ў другі з гэтага пераходу, то, ну, гэта можна мусоліць гадамі, векамі і нічога не зрабіць. Ні нацыі, ні краіны, ні нават чарвей выгнаць з падручнікаў біялогіі. Ёсць такі літоўскі пісьменнік Марыюс Івашкявічус, у яго тры чвэрці беларускай крыві. І 15 год таму ён напісаў эсэ «Быў у Беларусі» або «Спрабаваў прабудзіць беларускую кроў». Да, менш істотна пра яго побыт у Беларусі, але ён там, між іншым, напісаў, што Беларусь — гэта адзін вялікі музей савецкай эпохі. Вось я не ўпэўнены наконт праўдзівасці гэтых слоў, але не ўпэўнены па той прычыне, што слова «музей» нагадвае пра пэўную муміфікацыю нечага. Вось наконт гэтага я тут не ўпэўнены, ці сапраўды гэты музей муміфікаваны. Гэта значыць, заўважыць, што савецкая эпоха папросту тут месціцца ў Беларусі, ну і яна не жыве. Падаецца, што нейкія прыкметы жыцця надалей можна заўважыць. Адносна нядаўна прафесар Вардамацкі прадставіў вынікі апытання, там, дзе 40 з капейкамі людзей, беларусаў, ну, пазначылі вельмі выразна, што назвы савецкіх вуліцаў, праспектаў трэба захаваць. Яшчэ 2,5% пазначылі, што замала такіх назваў. Ну і нейкіх там хіба 15% пазначылі, што ўсё ж такі зашмат, што варта было б там мяняць якія назвы. Ну, але гэта на ўзроўні папуляцыі. Тут, в самом сэнсе, ну, я зазвычай падкрэсліваю, што я таксама адзін з прадстаўнікоў папуляцыі. Не тое, што я падтрымліваю гэта, але ў сэнсе, што за гэтым стаяць пэўныя, ну, механізмы, у сэнсе, што пры адсутнасці добрай, яснай альтэрнатывы, ну, это зразумела, я, хутчэй за ўсё, не маючы перад сабой добрай альтэрнатывы, хутчэй за ўсё таксама адказваў бы, пастуляваў бы. Але тут прысутнічае яшчэ адна рэч, которая мяне так, ну, трохі бянтэжыць, трохі, ну, уяўляе сябе пэўны такі выклік, ну, для мяне і, думаю, можа, таксама для іншых калегаў, што савецкая спадчына ці там камуністычная спадчына не асэнсавана, не прааналізавана адпаведным чынам. Ну, тут слова «адпаведным чынам» адразу, што значыць адпаведным чынам. Ну, але што тут маю на ўвазе? Шмат такіх інтэлектуальных непаразуменняў вакол савецкай спадчыны. Напрыклад, бытуе перакананне, што у савецкай ідэалогіі ці філасофіі там прысутнічаў пастулат аб'ектывізму, ў сэнсе, там, альбо недаацэньванне свядомасці на карысць быцця, што значыць быццё вызначае свядомасць. У сувязі з гэтым тое, што дзеецца ў культуры там ці ў галаве і гэтак далей, ментальнасці, што гэта недаацэньвалася ў камунізме. Якраз даацэньвалася, пераацэньвалася, і з гэтага вынікалі сур'ёзныя паталогіі. Калі прааналізаваць многія выказванні там савецкіх ідэолагаў, чыноўнікаў, лідараў, ці ўзяць пэўныя казусы, там, кукурузную ліхаманку, лысенкаўшчыну, тое, што было вялікай праблемай, цягнулася праз усю савецкую эпоху, гэта тое, што акурат што свядомасць, савецкая свядомасць, рэвалюцыйная свядомасць, яна пераўзыходзіць усялякую эмпірыю, пераўзыходзіць усялякія заканамернасці, эканамічныя, статыстычныя, нават прыродазнаўчыя, біялагічныя, як то гэта вось казус лысенкаўшчыны паказвае. І вот гэты тып мыслення, тое, што свядомасць канструюе рэальнасць у такім, ну, поўным, амаль поўным сэнсе слова, яна прысутнічае надалей. Прычым у постсавецкую эпоху яна яшчэ паздаровалася з многімі плынямі заходнееўрапейскімі. Вось, крытычныя тэорыі і так далей. Вось тое, што няма ўвогуле аб'ектыўнай праўды, няма аб'ектыўнасць, гэта пэўны міф і так далей. Вось яны, счапіўшыся, уступіўшы ў хаўрус, ну, утварылі вельмі моцны такі тренд, як бы посттренд, тое, што замінае у тым ліку развіццю шэрагу навукаў. Узяць, напрыклад, артыкул Анфімова, там, жнівеньскі, вось, там, дзе ён так пагардліва выказаўся пра там эканамічныя заканамернасці. Это, на маю думку, гэта ўсё цягнецца вот з той самай ментальнасці, гэта у тым самым рэчышчы, што няма аб'ектыўнай заканамернасці, вот, дзе рэальнасць канструюецца. Вось, дзякую. Так, калі ласка. Я просто хотел бы трошкі обострить дискуссию и вернуться до разумення камунізму, і тады, можа, мы лепей зразумеем тую сітуацыю, якой мы сёння апынуліся. Тое, што Владимир ненавідзіць камунізм, гэта абсалютна натуральна для кожнага посткамуністычнага, постсавецкага інтэлектуала, здаецца, гэта, ну, просто частка існавання. Тут не ўсё так проста. Я згодны. Але, ведаеце, я зусім недавно натыкнуўся на інтэрв'ю вельмі паважанага мною спадара Дарлуг'яна, ось, які шмат зрабіў дзеля таго, каб прынесці заходнюю інтэлектуальную думку на нашу прастору. І быў вельмі здзіўлены, калі напрыканцы інтэрв'ю Дарлуг'ян, разважаючы аб развіцці штучнага інтэлекта, роботызацыі, аўтаматызацыі і гэтак далей, раптоўна пачынае казаць пра тое, што хутчэй за ўсё той камунізм, які будаваўся ў Савецкім Саюзе, быў не зусім тым камунізмам. І ўвогуле гэта не такая благая ідэя. І хутчэй за ўсё да гэтага чалавецтва прыйдзе. Я б яшчэ дадал да гэтага, што, скажем так, бальшавікі кіраваліся камуністычнымі ідэямі, але яны не мелі адпаведных тэхналогій. А зараз чалавецтва стварае адпаведныя тэхналогіі, але ніхто не збіраецца будаваць камунізм. Абсалютна зразумела, што у бліжэйшыя дзесяцігоддзі значная ці не большая частка чалавецтва пазбавіцца працы, ніхто не ведае, што з гэтым рабіць. Ну, як меней, такія лідары вось гэтага пераўтварэння чалавецтва, як Ілон Маск і Білл Гейтс, кажуць, што няма альтэрнатывы безумоўнаму доходу. Але даруйце, нідзе у свеце, тыя ж самыя швейцарцы страшэнна прагрэсіўныя, яны прагаласавалі супраць безумоўнага доходу. І узнікае пытанне, а вот што рабіць з гэтымі залішнімі людзьмі? І яшчэ, калі вернуцца вось да таго, што Савецкі Саюз гэта ёсць камунізм і асабліва вось часы ГУЛАГа. На маю думку, ўсё ж таки гэта не так. Гэта проста вульгарная таталітарная дзяржава і, скажем так, калі мы возьмем там рэформы Шаньяна, ідэі Фадзя ў Кітаі, яны абсалютна нагадваюць 100% практыку таго, што было ў Савецкім Саюзе. Жудасныя пакаранні, даносы, рэгламентацыю ўсяго і ся дзяржавы і гэтак далей, і гэтак далей. Ось, камунізм гэта ўсё ж такі, скажем, калі казаць пра ўвасабленне камунізм, гэта ўсё ж такі іншае. Гэта тое, што існавала да дзяржавы. І я б тут не пагадзіўся з Шафарэвічам, што ўсходнія дэспатыі гэта быў камунізм. Абсалютна не. Магчыма, адзіны прыклад гэта дзяржава інкаў, там было шмат падобнага не на камуністычную, но сацыялістычную дзяржаву. Вось калі мы вернемся да дзяржаўнай ступені існавання чалавецтва, гэта падобна менавіта та ідэя, якая натхняла, у тым ліку і класікаў марксізму. Яны казалі пра першабытны камунізм. Вось. На жаль, у той залаты век грэкі памяталі пра тую эпоху, калі ніхто цяжка не працаваў, калі ніхто нікім не кіраваў, калі не было войнаў і гэтак далей, памяць гэта захоўвалася. Але ўсе спробы вярнуцца ў гэтае шчаслівае дзяцінства чалавецтва нічым добрым не скончыліся. Гэта прыклад Савецкага Саюза, гэта прыклад маіскага Кітая, а можа, самы лепшы прыклад гэта пабудова камунізму ў Кампучыі. Вернуцца туды немагчыма. Але вось праблема перад намі стаіць. Тэхналогіі развіваюцца так, што, здаецца, камунізм будзе адзінай магчымай формай існавання чалавецтва, ці ўвогуле гэтага чалавецтва не будзе. Дзякую. Зараз прачакайце, Павел, а ці правільна я зразумеў вас, калі вы вымавілі словы «лішнія людзі», абмяркоўваючы вось безумоўны базавы доход, што увогуле магчыма такая рэч, як лішнія людзі? Ну, толькі я тады. Добра, я адразу вярну. Я разумею, лішнія людзі тыя людзі, якія не будуць мець працы, якія нікому не патрэбныя апроч сябе. Вось мне падаецца, это выказванне робіць з Паўла Церашковіча сапраўднага камуніста. Бо чалавек як каштоўнасць, да, разглядаецца не як сама каштоўнасць, не нешта безумоўнае, да, а толькі ў дачыненні да ну, вытворчасці, сродкаў производства, патрэбы для кагосьці. Да? Чалавек не існуе для кагосьці. І да таго часу, пакуль мы будзем думаць, што ёсць увогуле магчыма такая катэгорыя, як лішнія людзі, Так, мы будзем вырашаць і надалей нашы бягучыя праблемы па-камуністычнаму. Тут ужо чарга ўтварылася, зараз як бы Валянцін. Да, давайце, а потым вам. Добра, дзякую. Я дзякаваць не буду, што мяне запрасілі, бо я сам з Беларускага калегіума. После кожнага выступа мне хочацца пачынаць з іншай, якраз з таго, хто апошні сказаў. Дарэчы, а то забудуся. Ігар Міхайлавіч сказаў, што мы ўсе, як быццам, гаворым на, дарэчы, чаго я- Вы закрылі якраз камеру. Бог з ім, ну, я з людзьмі хачу гаварыць, а не з вамі. Тады крыху на сярэдзіну больш. Так давайце мы крэсла. Васільевіч. Вот, глядзіце, як яны прыгожа. Вот. Добры вечар, людзі. Да. Так, ну ладненько. Я зачапіўся за згадку спадара Паўла. Вот гэта герой я не запомніў, які казаў пра тое, што вот лічба, якая разгортваецца ва ўсе шыркі, зробіць магчымасць камуністычную сістэму рэальнасцю. А я якраз ішоў і думаў вось пра што. Назва «посткамунізм». Слухайце, ну які посткамунізм? Калі самая вялікая краіна ці цэлая цывілізацыя ў свеце, менавіта Кітай са сваімі мільярдамі людзей, жыве пры камуністычным ладзе, з дамінуючай камуністычнай партыяй, са з'ездамі, з парткамамі і гэтак далей падобна. Бачыце, у нас ёсць хвароба еўрапейцаў. Мы настолькі еўропацэнтрычны, што мы абсалютна не глядзім куды-небудзь яшчэ, акрамя сябе. І калі ў нас тут Расія нейкая развалілася, дзе камунізму, то конец камунізму, ці ўжо палякі. Вот там трохі пабаставалі, і ўжо ўсё, посткамунізм пачынаецца, эпоха. Да? А тут слушна гаварылі, я проста падтрымаю пачуццё сацыяльнай справядлівасці, яно не скончыцца, пакуль чалавек яшчэ будзе падобны да чалавека. Ну, іншая рэч, што ён ужо хутка да чалавека мала будзе падобны, ну, але вось так. І таму мара пра камунізм ці пра сацыяльную сістэму, дзе больш-менш штосьці будзе вот так справядліва хаця бы трохі, яно застанецца бясспрэчна. А ўвогуле, я вам скажу, добра, што тут палітыкаў амаль няма. Я не люблю палітыкаў як від, як клас. І не надта люблю увесь гэты дыскурс палітычны з палітолагамі, палітычнымі журналістамі, ну і гэтак далей, і даследчыкамі і ўсё падобнае. Ведаеце чаму? Нет, этого не ведаеце. А таму, што менавіта вот палітыка як дыскурс, як з'ява, як падзея скрала у чалавецтва гісторыю. Бо так атрымалася, ну, это не складана і патлумачыць, чаму палітыка і палітычнасць скрала гістарычны час у нас, бо вот ужо тысячагоддзямі палітычная валодае ўладай. А той, хто валодае уладай, значыць, натуральна лічыць сябе першым і самым загалоўным. А што гэта не так, што это проста палітычная ўлада вывела іх у цэнтр дыскурсаў усіх, і самыя галоўныя, самыя вялікія, ім фараонам это самае, тычкі это вялікія ставяцца з каменя. Ну, хоць адзін прыклад элементарны вам. Слухайце, лямпачка Эдысона зрабіла для чалавецтва куды больш, чым 50 самых вялікіх рэвалюцый за ўвесь свет, да, перавініла. Тое, што зараз нейкія там, я не знаю, тых прозвішч загалоўных герояў. Раскруцілі лічбу, і у кожнага в кішэні, у кожнага. Так. Вот у мяне яшчэ такі, я не магу сказаць iPhone, бо у мяне яшчэ невядома з якой эпохі, но не істотна, да? Уяўляеце, всадить кожнаму жыхару зямлі па айфону ў кішэню, да? А што палітыкі зрабілі? Што, дзе, калі? А вот, і самае лепшае, ну, калі яны перастаюць быць палітыкамі, я іх люблю. А вот калі Мацкевіч быў палітыкам, я яго не любіў, ён трохі пабыў. А потым я яго ўвесь час люблю. Таму што пакуль яны палітычныя, яны крадуць у чалавецтва яго гістарычны час, яго гісторыю, яны засланяюць сабой, блин, які-небудзь там бельгійскі прэм'ер ці што, ну такая, а вот нямецкая зараз, это, ну, это іншае, выключэнне заўсёды бывае, да? А вот, і пра іх пішуць, пішуць, пішуць. Датчане прыехалі, кажуць: «Елки-палки, приезжает там знакаміты супер лауреат Нобелевской премии. Ни одну газету не уговорили надрукаваць, бо прыехаў палітык нейкі і прыехала некая суперзорка». Да? Ну, суперзорка, ладно. Ну, карацей кажучы, вот чаму я і не хацеў казаць пра палітычнае, а толькі пра гістарычны час, які у нас скралі палітыкі. Васильевич, Не могу стрымацца. Я толькі Толькі не падсумую кідай. крышачку, што Ну, як мы можна не прыходзім, кідаць? Ты прыходзім, ж філосаф. прыходзім да нечаканых высноваў, што Валодзя, зараз я Ну, уже ж не палітык, точно. Першае, што я пачуў вот у гэтай палеміцы, што, магчыма, эпоха камунізма скончылася як бы вяртаннем камунізма ўжо як утопіі такой ўжо в сітуацыі глобальных праблемаў. А другое, як бы я пачуў, што сустрэча першага і другога света, таму што што такое посткамунізм? Гэта як бы першы свет і перыферія альбо паўперыферія, то есть Игорь, былы не Савецкі блытай. Ну Саюз, что вы вот які за патрапляе говоруны, якія рамок не держите? Валерстайновские ж миры, три светы, это не тыя три светы холодной, часов холодной войны. Я Это разумею. зусім розныя рэчы. У нас ужо батл пачаўся. Не, ну, так, потому что Да. з понятиями трэба гаварыць, калі мы прыйшлі на філасофскі семінар. Я толькі. А Акудовіч спявае Добра, песню пра палітыку, да? Да. Не карыстаючыся паняццем, катэгорыяй палітыкі. Да? Как Аристотель ему по барабану, там, да? И он свою любовь, не любовь до Мацкевича, як Я не палітыка. дагаварыў, што як бы гэтае сутыкненне першага і другога света скончылася перамогай Китая. Чаму мы Ну гаворым так пра трымайце тое, што рамкі, паняцці, катэгорыі. Тут же ж не базар. Вяртанне Китая як бы гэта надзвычай важнае, таму што, ну, вот як бы сама схема прагрэса з першым светам як бы і гэтай перыферіі, яна зламалася не таму, што перамог камунізм, а таму, што як бы перамагла вот гэтая неаканфуцыанская, крыху таталітарная, але все ж таки як бы тэхналагічна прасунутая версія кітайцаў. Магчыма, да? У нас яшчэ одно. Ведаеце, у Беларусі ніколі не будзе мэты і ніколі не будзе больш-менш доўгаперспектыўнай дарогі і шляху, пакуль мы будзем размаўляць пра нашыя праблемы ось у такім паэтычным, невыразным, да, некатэгарыяльным, непаняццевым чынам. А ты памятаеш, як кніжка Наступная Абдзіраловича сустрэча будзе з называецца? дошкай і з «Адвечным такім як бы шляхам». У нас абсалютна адвечны трымаць. шлях, это Сябры, нормальное. Это самое. Чатыры разы вот А ужо не як бы левые, правые, коммунисты, там черт ведает что еще. Она придумляли, не запомнишь. Калі ласка, вы прадстаўцеся тады. Так, усім прывітанне, меня зовут Юрай Свавохін, я выкладаў пэўны час у ЕГУ, вывучаўся ў Парыжы, але гэта не істотна. Вось маё пытанне. Калі мы, ну, такая формулировка посткоммунизм, я лепш по-русски. Посткоммунизм. Имеется в виду, что либо была эпоха коммунизма, как минимум, либо, наверное, скорее всего, как уже многие намекнули, эпоха таких серьезных попыток реализовать эту идею на государственном уровне. И получается, была эпоха посткоммунизма, когда, ну, наверное, эти попытки Дискредитировали себя, не удались. Мне приходит, ну, в голову, что произошло с изданием «Архипелага ГУЛАГа» Солженицына на Западе. Массивно интеллектуалы, которые, ну, самые интересные люди в западных странах, в Штатах, в Европе, вышли из коммунистических партий. Массивно на всем континенте Западной Европы коммунистические партии перестали быть политической силой. То есть, если это было 30% в парламенте во Франции до издания «Архипелага ГУЛАГа», то потом это диванные партии стали практически. И, наверное, посткоммунизм в таком случае – это эпоха после этих попыток, неудавшихся, и это, наверное, эпоха каких-то осиротевших вот людей, которые в это верили, в этот спектакль пытались верить. Мне приходит в голову фильм «Гудбай, Ленин», где мы видим персонажа в такой ситуации примерно. Мне приходит в голову тот красный или советский человек, которого описывает Алексиевич, который вот вдруг оказывается осиротевшим без этой идеи коммунизма. И встает вопрос, ну а что, какая альтернатива капитализму тогда? И я хочу сказать, что в 1967 году вышла книга «Общество спектакля» Ги Дебора, в 1988 году вышли комментарии его к своему первому изданию, и где он сказал, что, ну, наверное, то различие, которое он проводил между Советским Союзом, который являлся концентрированной спектакулярностью, и либеральными экономиками, там, западными странами, где была рассеянная спектакулярность, возможно, все это можно объединить под одной концепцией: интегрированная спектакулярность. И в таком случае нет серьезной разницы между коммунизмом и капитализмом. Везде спектакль. Это вопрос. Ну, в пэўным сэнсе паўсюль заходняя мадэрнасць, да. Так, как бы что всё, еще? как бы, Калі ласка. Здравствуйте, меня зовут Кравцов Олег, аспирантура НИО, социальная философия. Но хотелось бы сказать насчет так называемого посткоммунизма. Дело в том, что вот эта эпоха посткоммунизма – это как раз эпоха, когда русская цивилизация, которой принадлежит и в том числе и Беларусь, вот, находится в таком состоянии кризиса. Да, произошло, как говорил Хантингтон, столкновение этих цивилизаций, западной и русской, и произошел проигрыш русской цивилизации, которая на тот момент на глобальном уровне существовала в форме коммунистического СССР. Это такая высшая форма развития русской цивилизации, когда она вышла на глобальный уровень и столкнулась с западной. Вот. И вот в результате этого проигрыша мы видим этот посткоммунизм. Однако сегодня этот посткоммунизм, вот эта проигравшая цивилизация, сегодня хаотически нащупывает, ищет новые смыслы, ищет новые основания для того, чтобы снова взять реванш и снова выйти на глобальный уровень и противопоставить себя, ну, вот этому капиталистическому образу существования. То, что мы видим вот эти коммунистические какие-то посткоммунистические движения на Западе, но, естественно, во время столкновения обе эти цивилизации друг друга, так сказать, обменялись своим материалом, друг другу дали материал для дальнейшего какого-то развития. И то, что Россия впитала в себя часть материала западного, мы видим и корпорации, частный бизнес, в принципе, да, и то, что западная цивилизация так или иначе, какие-то семена коммунизма, у нее и так он был в каком-то виде, но вот мы сейчас видим, что тоже эти семена взрастают, но самое главное для нас, для белорусов, для нашей территории, что мы, как часть русской цивилизации, да, политически обособленная, у нас большая степень свободы, потому в рамках русской цивилизации у нас очень большая степень свободы, у нас такой автономный режим существования, вот. Но, тем не менее, мы не выпрыгнули, не вышли, не трансформировались из русской цивилизации в западную цивилизацию. И сегодня русская цивилизация ищет новые смыслы, и вполне возможно, что она их найдет, а может, не найдет. Цудоўна якраз для перапынка. Дзякую. Такое толькі в Беларусі можа быць, ад Гі Дэбора да рускай цывілізацыі. Прекрасный пераход. А хто на павышэнне скажа? Што? Перехода не было. Не. Это было без перехода. Не, я жартую. А хто на павышэнне сыграе? Што такое можа быць яшчэ далей, каб працягнуць логіку? У нас нет дискуссионного пространства здесь. Это, Так. это дискурсы, это монолог. Да, мы разумеем. Вот Татьяна Водолажская, як бы, калі ласка, прабачце, як бы я ўжо вымушаны выбіраць, а калі выбіраеш, то міжволі перадаеш таму, каго ведаеш. Татьяна Водолажская, Летучий университет. Ведаеце, я вас слухаю, і мне падаецца, што мы ўсё глыбей і глыбей у нейкую пастку спаўзаем у гэтых дыскурсах розных, спрабуючы неяк ацаніць канец, пачатак, сканчэнне эпохі, сітуацыі, якую, нават не аб'ектыўна, а неяк так даволі абстрактна фармулюем. Пры гэтым, як бы у тым падходзе ці метадзе, у якім я працую, сітуацыя гэта ўсё ж тое, што, сыходзіць з пэўнай пазіцыі, практыкі і гэтак далей. Сітуацыя, яна залежыць ад дзеяча, суб'екта, яна для яго сітуацыя. І вось калі я думала пра гэтую тэму, то я разумею, што пэўная сітуацыя там, для мяне ці, як мне падаецца, для інтэлектуальнай супольнасці Беларусі, яна пачалася, з вось гэтым развалам Савецкага Саюза, і як бы яна, пэўныя выклікі нам прапаноўвала. І гэтыя выклікі вось гэтыя, дэканструкцыі, крытыкі, пераўстанаўлення вось гэтых інтэлектуальных нормаў і адмовы як ад пэўных канцэптаў, так і найперш, ад вось гэтага, даволі дагматычнага спосабу мыслення і гэтак далей. То бок пераўсталяванне, вось гэтага інтэлектуальнага інструментара, так, канцэптаў і гэтак далей. І калі я зараз гляжу на вось нашу сітуацыю, сказаць, што гэтая сітуацыя скончаная і гэтая задача выкананая, і, як бы мы жывем, у нейкай новай прасторы вось гэтых падыходаў, канцэптаў, карыстаемся імі, і, як бы, і гэта працуе на вось, даволі шырокую культуру, гэта не. Таму вось, мне, вось, сыходзячы з такога разумення сітуацыі, сітуацыя не скончылась. Я не ведаю, як яе называць, посткамуністычная, постсавецкая, але вось гэтая, як бы, практычная сітуацыя не То есть скончылась. мы знаходзімся ў такім інтэлектуальным хаосе, і гэты інтэлектуальны хаос Не хаосе, а чым? напэўна, не хаосе, але вось, не, як бы пасярэдзіне пэўнага пераходу ад, вось нейкай адной сістэмы, пачатку крытыкі гэтай сістэмы, але, не да усталявання, нейкай іншага свайго працуючага, распаўсюджанага, вось нейкага інструментарыя. Калегі, тут Александр Чубрик прасіў вельмі на некалькі рэплікаў. Я уже, вот, як бы... Ігор, дзякуй. Не, я не тое, каб вельмі прасіў, насамрэч, вось, о, чуеце, вось, першае, трэба заўважаць знакі. Вось это быў ветер перамен. Ён мне тут, ведаеце, цьмее, цьмее, як бы кажу, ну, гляньце, тут вось, это, як бы пераход адбываецца кудысьці. Глядзіце, вось, тут ўжо спадар Мацкевіч прапанаваў да азначэнняў вярнуцца. Я б цалкам пагаджаюся. Вось ведаеце, як на мою думку, камунізм, паколькі камунізм это як бы і толькі існуе, як ідэя, таму што камунізм як штосьці, што можна пабудаваць, скончыўся тады, калі Адам з Евай пакаштавалі ад дрэва спазнання добра і зла. Пасля этого камунізм пабудаваць сталася проста немагчымым. Зараз ён існуе ў двух, як бы там па модулю роўных як это сказать, вымярэннях, это рай і ад. Там і там, і там, там камунізм. Вось на зямлі, як бы камунізм да пабудовы ён проста немагчымы. Это так. Значит, другая такая тэза была наконт Беларусі як музея сацыялізму і тэза таго, што вось антыкамунізм і дэсаветызацыя это крутая штука. Насамрэч, разумееце, як вось, антыкамунізм і камунізм это таксама па модулю роўныя рэчы. Вось это як бы, як любоў да Расіі і нянавісць да Расіі і іншыя рэчы. Разумееце, як бы я б вось прапанаваў прыстаўку не анты, а не. Беларусь, вось у нас тут як бы не камунізм, не Расія. Таму што калі ты толькі пачынаеш казаць анты, это класнае вырашэнне бягучых праблемаў. Ты на прыстаўцы анты прыходзіш да ўлады, прасоўваеш класныя ідэі, таму што ўсе вераць, што зараз іх усе складанасці ў жыцці вырашацца праз нейкае анты. Як бы антыкапіталізм, я ўжо не ведаю, альбо антылібералізм. Усё што заўгодна. Пасля высвятляецца, што праблемы засталіся, нічога не вырашылася, прыходзіць новая анты на змену старому анты, і нармальны цыкл адбываецца. Як бы хто пераможа, камунізм ці антыкамунізм, што пераможа, чорнае ці белае, ну, это, ведаеце, як бы такі цыкл. Ну, я ўсё ж таки думаю, што ў Беларусі стварылася прастора не анты, а не, таму што, ну, вось як бы, чаму я лічу, што дэсаветызацыя это, ну, як бы кепска, таму што на дэсаветызацыі можна вельмі моцна згуляць тыя людзі, якія хочуць вяртання вось тых самых савецкіх рэчаў. Яны скажуць: «Гляньце, знішчылі спадчыну». Беларусы за музей, вось яны закансервавалі, прыехалі турысты, паглядзелі, класна. А беларусы, яны не камуністы. Сябры, мы зусім забылі вот Валерія Касцюкова. Я яе шукаў, шукаў, калі ласка, і нарэшце знайшоў. Беларуская экспертная супольнасць, «Наше мнение». Вот. Анатоль Паньковский як бы вас подставил, сказал, что я-то не смогу подвести, но вот Валерия вам все расскажет. А что это? Ну, комментарии там, да, всего, Да, что я думаю, пошли. что это, Это ну, было страшно, как бы, все, что мы говорили. Ну, это любопытный и вполне, ну, не знаю, даже, скажем, вполне типичная попытка заговариванием, интеллектуальной работой каким-то образом, не знаю, избавиться или повлиять на политическое. Ну, не вижу. Мне не кажется, что такие попытки могут быть эффективными, но в целом в них нет ничего и вредного. Ну, это та же самая позиция, я так разумею, да? Белорусский, да? Сябры, прабачце, зараз я тады. Сяргей Чалы, можа, усё ж такі, як бы вы нам таксама далучыцеся, так? Я начну с того, что вынужден согласиться со словами Алексеевича, что белорусские философы по-прежнему в большом долгу. Вот. Я вообще не очень знаю, как мне вписаться своими мыслями сюда, потому что мои представления о предмете вообще совершенно как-то немножко перпендикулярны всему этому. Ну так выкладь просто свои. Да, так вот, мне кажется, что какая-то эпоха посткоммунизма, она на самом деле, ну, я бы даже примерно назвал, когда она началась, примерно в 1978 году, в Британии с лозунга Labour isn't working, и потом, значит, вот политика Рейгана и Тэтчер, и потом наложившимся сюда крахом Советского Союза, который потом этому интеллектуальному направлению придал очень много сил, как некое представление о том, что наконец мы вернулись на столбовую дорогу, других вариантов нет, да, и история предопределена. Вот вы же про переход говорили, и внезапно выяснилось, вот Александр Чубрик не даст соврать, что самое сейчас модное и где все диссертации делаются направление в экономике, это экономика развития. Да? То есть, когда наконец экономика перешла от исследования статических состояний и кризисов, которые являются отклонением от статики и возвращением к нормальности, к вот этим вот как раз к неравновесным фазовым переходам. И неожиданно выяснилось, что на самом деле никакой столбовой дороги нет. Выяснилось, что существует, как, в общем, вам любой физик из теории сложных систем бы сказал об этом и раньше, а экономисты, естественно, к этому пришли позже, о том, что существует множество равновесий. Можно прийти, уходя от чего-то, в очень разные равновесия, которые будут очень как бы разные по удовлетворительности состояния его. Да? И что неожиданно выяснилось, что, как сказать, логика, ну, хотя бы, например, вот концепту развивающихся стран сколько лет, вот примерно, да? Ну, лет 50, наверное. И сколько из этих развивающихся стран стали развиты? Знаете, вечно развивающиеся страны. Вот кто за это время, за время того, что наконец вот они стали на какую-то дорогу, они действительно куда-то пришли. Да? Вот, об этом на самом деле речь идет. И я бы даже назвал еще и дату, когда закончился этот посткоммунизм. Он закончился выборами в Конгресс США буквально недавно. И приходом вот этого вот молодого поколения, в том числе дам, да, Александра Окасио-Кортес, которая просто так вот спокойно в интервью на серьезном канале сказала, что, вы знаете, я вообще предлагаю для того, чтобы справиться с неравенством, которое у нас образовалось, которое все подразумевают как негативный результат вот этой всей политики дерегулирования, начатой как раз с 1978 года, я предлагаю маржинальное подоходный налог предельный на самые высокие доходы, да, в самом высоком брекете 70%. Значит, что после этого началось? Естественно, началось все то же, что началось бы, если бы эти слова были сказаны в любые другие годы перед этим. Тут же начали вешать жупел. А, это социализм, Венесуэла, Сталин, Берия, ГУЛАГ, 1937 год. Вот примерно все то, что нам говорил, значит, Владимир Мацкевич. И внезапно выяснилось, что впервые вот эта фигня перестала работать. Все сказали, ну, так и, в общем-то, ну, во-первых, выяснилось, что существует научное исследование, в которое как раз-таки, значит, помните Адама Смита, с которого началась экономическая наука, он о чем говорил? Да, о природе богатства народа, благосостояния, Wealth of Nations. И вот как раз-таки выяснилось, что есть теоретическая работа, что Wealth of Nations максимизируется как раз примерно вблизи вот этого уровня 70% маржинального налогообложения доходов. Да? Оп! Оказалось, черт возьми, вот эти вот привычные такие, значит, наши жупелы, да, они как-то не срабатывают у людей. И выяснилось, да, как, например, вчера написал Вашингтон Пост о том, что, ой, а что же произошло? Наверное, произошел какой-то очень серьезный переворот. Смотрим опрос общественного мнения, они не менялись. А что поменялось? А поменялось, я вам скажу, что, значит, я думаю, что важным, как бы, фактором, вот знаете, бывает такое, когда, когда вы пытаетесь противостоять какой-то тенденции, сознательно, бессознательно, а в конечном счете получается, что вы только ускоряете ее. И вот избрание Трампа и, точнее, даже, скажем, несколько лет его политики показало, что в действительности внезапно вот эти вот чары и вот эта вот магия того, что вот если мы скажем про какую-то политику, это коммунизм, это социализм, это Сталин, это Берия, это ГУЛАГ, это кровь и все остальное, да? И вот эти чары, они заставляли людей голосовать против своих собственных интересов. Внезапно огромное количество лет в Америке люди просто тупо голосовали против своих интересов, в интересах там, того самого пресловутого 1%. Как это было сделано? Путем покупки их через, ну, совершенно низкие вещи, там, включая расизм и так далее. Ну, как был показан Ноа Смитом, что наилучшая корреляция между взглядами вовсе не экономическая, для тех, кто голосовал за Трампа, ну или, грубо говоря, все расисты голосовали за Трампа, не все, те, кто голосовали за Трампа, расисты, но все расисты голосовали за Трампа. И вот когда внезапно вот это разделение произошло, да, выяснилось, что наконец мы можем говорить о том, что на самом-то деле столбовой дороги нет, что равновесия бывают разные, что отвечать нужно на вопрос не о том, какое есть, вот мы создадим некие вот начальные условия, да, Александр, как это, Вашингтонский консенсус, мы сделаем вот это, а дальше само пойдет, да, и куда-то там придет, потому что, ну, все равно же все придет одно и то же. Нет, выясняется, что так не работает. Это физика сложных систем, где действительно как бы работает и path dependence, и где работает сознательно или бессознательно эти вещи делаете и так далее. Вот. И фактически я думаю, что посткоммунизмом является именно то, что вот эта вот эпоха довольно длительная, которая началась, во-первых, с вранья. Ну, это отдельная история, можете по Википедии посмотреть, как делался плакатик Labor isn't working, он как раз-таки на вранье был основан. Вот, до сейчас. И вот буквально в наших глазах мы видим, что Тома Пикетти, «Капитал в 21 веке», заметьте, как его, вот он вышел несколько лет назад, его фактически замолчали. Да, дискуссии же не было про эту книгу как таковой. Хотя на самом деле это, ну, основополагающая вещь. Теперь она, наконец, снова начинает возвращаться. И видно, что даже когда люди в Давосе сидят и говорят, ребята, вы понимаете, что происходит? Что если мы сейчас не будем говорить о неравенстве и налогах, то все закончится там, with pitchforks, ну, грубо говоря, нас на вилы подымут. Вот чем заканчивается эпоха посткоммунизма. Спасибо. Сябры мои, тут я вымушаны прабачыцца перад вами, таму што гэта прамова самы прыгожы момант скончыць з дыскусіямі і перайсці да кулуарнай часткі. Я выбачаюся перад усімі, ну, вот, хто хацеў і не паспеў, як бы, но мы з вами будзем яшчэ размаўляць як мінімум 20, 30, 40 хвілін. По ситуации сложившейся. Так, сябры, это еще не все, это по ситуации Владимир Мацкевич. И мы пераходзім, тут вельмі важна зразумець, што час вот батла, таких як бы індывідуальных маналогаў скончыўся, сканчаецца, і відавочна в аўдыторыі і ва ўсіх ёсць патрабаванне строгай і дакладнай інтэлектуальнай работы. Вот як бы мы дайшлі да пэўнага моманту, в якім мы мусім перастаць проста гаварыць, абменьвацца меркаваннямі, а, ну, вот як бы распачаць, як бы прапанаваць пэўную праграму. І ну, я спадзяюся, што Владимир якраз в тым самым кірунку, нашыя далейшыя сустрэчы будуць звязаныя якраз як бы з гэтым. Ужо пераход ад як бы дыскусій, ад абмена меркаваннямі да работы. Гэта значыць, што будуць канкрэтныя выступоўцы. Мы будзем як бы запрашаць людзей, якія будуць прапаноўваць свае версіі, свае схемы каля дошкі, а мы, ну, вот, як бы тыя, хто цікавіцца, будзем працаваць разам з імі, задаваць пытанні, пагаджацца, не пагаджацца. Ну, вот як бы штосьці такое. Ну и Владимир. Игорь, я тебе могу сразу сказать, никакой работы при такой организации ситуации не получится. Я разумею, што метадолагі самыя лепшыя арганізатары, і мы у вас Ну, будем подожди. кансультавацца. Як бы. Хорошо бы иногда. Да? Вот Волохин, кажется, бросил фразу, что здесь нет пространства для дискуссий. Знаете, для дискуссий пространство такого вот бушующего плюрализма невозможно. Когда все могут говорить что угодно и так далее. Я мог бы и не говорить, потому что моя точка зрения давно как бы известна любому, кто хочет ее почитать. Но почему коммунизм не победим? Потому что коммунисты стоят очень четко, прочно, последовательно, стоят на какой-то позиции. А все остальные, как бы, да, говорят все, что угодно, накидывают кучу идей там, и так далее. И коммунизм в этом смысле всегда выстоит. Точно так же, как в нашей белорусской ситуации политической. Стоит Лукашенко на своей позиции, а все остальные суетятся, мечутся и так далее. Дискуссия – это когда есть две точки, две позиции, и между ними происходит определенный батл, как ты говоришь. Либо он организуется, либо всем дается возможность сказать всякую хрень, как бы, это к моим словам тоже относится, в этой ситуации. Да? Только в ситуации, действительно, постановки проблемы, занятия позиций относительно этой проблемы, можно развернуть интеллектуальную работу. А вот этот базар, как бы он, это не работает. Згодна, пагадзімся з Владимиром. Всякую хрень казаць больш не будем. Як бы. Самае галоўнае, што ёсць сама прастора, дзе можа гэта адбывацца, і гэта ўжо першы крок мы зрабілі, а далей будзем слухаць разумных людзей і ісці наперад. А хтосьці яшчэ можа Ну, калі можна, літаральна пару слоў, таму што вельмі цяжка утрымацца ад таго, каб не аднесціся да Беларусі як часткі рускай цывілізацыі. Я просто хочу нагадаць вядомую цытату майго улюблёнага аўтара Эрнста Гельнера про тое, што марксізм, будзем казаць пра гэтую пастаць камунізма, был, ну, як добры парыжскі гарнітур, вось, пашыты да пакутлівай душы расійскага інтэлектуала, якому вельмі хацелася бы з аднаго боку стаць такім же заможным і, галоўнае, магутным, як Захад, а разам з тым пазбегнуць усіх мерзасцей капіталістычнай трансфармацыі. У выніку мерзасці транзіту ў Расіі сталі многократно большими, чым мерзасці транзіта на Захадзе. Ну і яшчэ тое, што Гельнер казаў, што марксізм бы был непераможны, калі б гэта была рэлігія. Но марксизм себя позиционировал як навуковая дактрына і таму прайграў. І я думаю, што ён прайграе. Дзякую. Ну, у вас есть про что поговорить, я думаю. Сябры, значит, калі ласка, гарбата, рэшты печенек, дыскусія, размова. старце, таму што там мы пераварочваю ў Фейсбуку.